Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час Єзус увійшов у Єрихон і проходив праз яго. І вось один чоловік по імені Закхей, керівник митників і багатий, старався убачить Єзуса, хто він такий, але не мог за натовпу, тому що був малого росту. Забігши наперед, він залез на смоковницю, каб убачить його, бо він повинен був там проходить. Коли Єзус прийшов на гэтае місце, поглядів уверх і сказав йому: «Закхей, хучей спускайся, бо сьогодні мені треба бути у твоїм домі». Той хутко спустився і прийняв його з радостю. А усі, убачивши гэта, почали наракати і казали, що ён зайшов погостити до грешного чоловіка. Закхей же устав і сказав пану: «Вось полову майомості своєї, пані, я аддаю убогим, і калі кого у чим ашукав, аддам у 4 рази больш». Єзус сказав йому: «Сьогодні прийшло збавлення у дом гэты, тому що і ён син Абрагама. Бо син чоловічий прийшов знайсти і виратувати тое, що загинуло». Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but being a short man, he could not because of the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mutter, "He has gone to be the guest of a sinner." But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save what was lost." Гэта слова Пана. Дорогие братья и сестры у Христа. Сегодня мы встречаемся в этом месте с историей, которая может сдаваться романом. 300 лет тому, в 1710 году, гэты касцёл быў асвячоны. І са стварэннем у 1798 годзе мінскай дыяцэзіі стаў катэдралам. За гэтыя
300 godzin świątynia nabyła bogatą na podziei historię. Не глядячи на то, что диацезия неодноразово скасовалась я и снова отраджалась я, костёл протягивал истновать и после другой сусветной войны, как символ надежды, что возвышался своими звёздами вежами, хоть интерьер был цалком разбуран. Нареште у 1993 году катедра была кончаткова вернута архидиоцезии. У 1997 году кардинал Edmund Szoka razem z arcybiskupem mitropolitem kardynałem Kazimierem Świątkiem i arcybiskupem Tadeuszem Kandrusiewiczem przed świętej wyjawaj Biezaganej Matki Bożej zjeśną rekonsekrację świątyni z nowym altarem i organem. Гэтая катедра, як мы бачым, мае вельмі хвалуючую історію, балучую і славную. І сёння яна, напэўна, у поўнай меры адыгрывае сваю ролю як сэрца Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, у першую чергу для верников архидиоцезии и так само для інших диоцезий, як гэта показав синод Мінска-Магілёўскай архидиоцезии, Віцебскай и Пінской диоцезии. Знаходячися у столиці Беларуси, святиня наведвалася видатними пастирами з-за межі кардиналами Руїні Теодор Меккері, Лопес Трухільо, Тарчізіо Бертона і іншими. У 2007 році катедра приймала генеральних секретарів біскупських конференцій Європи. Папа Римський Ян Павел II у знак пашани накіровував сюди своїх спеціальних посланців. І тепер наш святий отець Бенедикт XVI накіровував мене у якості свого спеціального посланця на гэтае знаменальнае свята, каб паказаць сваю бацькоўскую любоў і перадаць апостальскае благаславленне, якое я вам удзялю на заканчэнне літургіі. Гэты касцёл называецца катэдральным, бо тут знаходзіцца катедра арцыбіскупа дадзенай архідіяцэзіальнай супольнасці, а значыць пасад таго, што з'яўляецца айцом, настаўніком і правадыром. Як указывает Другий Ватиканский собор, біскупа треба лечить с перша святаром ягонай пастві, бо от яго у певнай ступені походить і залежить християнское життя, як у вірників.
Таму усе павінны высока цаніць літургічнае жыццё дыяцэзіі, сканцэнтраванае вакол біскупа, асабліва ў катэдральным касцёле. Павінны быць перакананыя, што касцёл выяўляецца перадусім праз поўны і актыўны ўдзел у сяго святога народа, народу Божага, у адных і тых жа літургічных цэлебрацыях, асабліва ў адной і той жа Еўхарыстыі, у адной малітве пры адным алтару пад кіраўніцтвам біскупа, у акружэнні прэзбітэраў і слуг алтара. Сённяшняя цэлебрацыя не з'яўляецца данінай гістарычнай памяці толькі архітэктурнаму помніку, хоць і знамянальнаму. Мы узгадваем мінулае, каб падзякаваць Пану, які дае нам свабоду з доз'яснення рэлігійных абрадаў разам з пастырам гэтай супольнасці і іншымі святарамі. Таму з вялікай радасцю дзякуем Богу у гэтым доме Божым і жылі ўсе магутнага. Бо гэта сапраўды дом Божы. У старажытныя часы кароль Саламон, узіраючыся у святыню Єрусалимскую, запитався, чи сапраўды Бог буде жити на землі? Бо калі не абросі і неба не абьосу, не могуць змястіць цябе, тим больш гэты дом, які я побудаваў табе. Аднак бясспрэчнаю праўдай з'яўляецца тое, што касцёл гэта жыло Бога, якое жыве асаблівым чынам. Вось мы сабраліся, каб аддаць пашану і пакланенне Богу, асабіста і ўсёй супольнасцю вернікаў, на хвалу, падзяку і ахвяраванне. Тут Сын Божы прысутнічае асаблівым чынам у святой Еўхарыстыі. Тут Ісус Хрыстус кожны раз паўтарае сваю ахвяру на крыжы за ўсіх нас. Тут Ён сакраментальна прысутны, як Бог з намі, як Эмануэль.